Ні адна ваенная навала пракацілася па беларускай зямлі, пакідаючы папялішчы і руіны, а ў людскіх сэрцах гора, слёзы, пакуты, смерць. Васіль Быкаў. Ён стаў сведкам самага жудаснага відовішча на зямлі – вайны. І гэтая падзея знайшла яскравае адлюстраванне ў яго аповесці «Жураўліны крык», напісанай у 1959 годзе. Пісьменнік-франтавік, які стаяў у сантыметрах ад смерці, уратаваўся з-пад гусеніцы падбітага танка, выжыў, каб расказаць жывым праўду пра жахлівую, страшэнную вайну. І гэта праўда жорсткая і бязлітасная. Яна выпакутавана на вайне, перажыта асабіста, калі аўтар ратаваўся ад пякельнага агню снарадаў і куль. Гэта наш нацыянальны герой, які праславіў беларусаў ва ўсім свеце. Аповесць Васіля Быкава «Жураўліны крык» гучыць і гучала як набат, як папярэджанне пра трагедыі, якія могуць пасцігнуць усё чалавецтва на зямлі. Праўда і сутнасць вайны раскрываюцца аўтарам праз непамернасць людскіх страт, чалавечы боль і пакутлівы суд памяці. Адкрыта і праўдзіва піша аўтар пра асобна ўзятага чалавека, пра вострую неабходнасць выбару, які гэтаму чалавеку належыць зрабіць самому. Васіль Быкаў гаворыць у сваіх творах пра простага чалавека, на плечы якога лёг нялёгкі цяжар вырашэння ваеннага канфлікту. Аўтара ў першую чаргу цікавіць не сам гераізм на вайне, а паводзіны і ўчынкі героя, ягоны выбар у экстрэмальных сітуацыях. Васіль Быкаў. Аповесць «Жураўліны крык». У спапялелую ад гора душу байца дыхнула замілаванай шчаслівай мінуўшчынай яго дзяцінства, шчымлівым болем па ўсім тым, што перажыта, пакінута і назаўжды ўжо страчана для 18гадовага юнака. Ён ледзьве утрымаў крыўдлівую спазму ў горле і глядзеў услед чародцы родных з маленства птушак, якія прынеслі ў яго пачуцці дзясяткі да болю нясцерпных адчуванняў. І калі яго зрок ледзь-ледзь нашчупваў у шэрай, засмужанай высі тую рухавую рыску, з неба зляцеў на зямлю другі, роспачна адбрывісты гул, поўны трывогі, просьбы і безнадзейнага журботнага клічу: «Курл, курл, курл». Наўздагон за зніклай чарадой, з апошніх сіл перабіраючы крыллямі, не дужа высока ляцеў, быццам шкандыбаў у паветраным абшары адсталы падбіты журавок. Ад яго амаль чалавечай роспачы аж здрыгануўся здзіўлены глечык. Нешта суладнае сваім затойным пакутам пачуў ён у тым жалобным голасе. І грымаса болю і жалю скрывіла яго круглявы хлапечы твар. А журавель крычаў, кідаў у ветраны прастор дарэмныя гукі трывогі, махаў і махаў аслабелымі крыламі, пяўся наперад сваёй доўгай выгінастай шыяй, але дагнаць чародку не мог.